Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна абмяркоўваем мы гэта ўсё, азіраючыся назад, базуючыся на нейкім гістарычным досведзе разам с нашим экспертам. Раз на 2 тыдні у нас у гасцях со сваім экспертным гістарычным аналізам сённяшніх падзеяў гісторык, маяніст, кандыдат гістарычных навук Евген Красулин. Добрый день, спадар Евген. День добрый. Спадар Евген, мы вот с вами сёння выбрали такую, здавалася б, незвычайную тэму для размовы з гісторыкам. Палітвязні. І вот можа быць нават камусьці падасца, прычым тут гісторык, прычым тут гісторыя, і як тут можна нейкі гістарычныя досвед, гістарычныя прыклады на гэтую тэму прыводзіць. Таму што, ну, безумоўна, з даўніх часоў, колькі там народы ваююць, плямёны ваююць, бралі закладнікаў, і такімі закладнікамі, безумоўна, нейкім чынам там абменьваліся, гандляваліся, выкупалі там, і ці яшчэ што рабілі. Але палітвязні палітычныя, гэта, мне падаецца, больш сучасная такая прыкмета рэжымаў палітычных. Тым не менш, от калі з гістарычнага пункту гледжання казаць, наколькі гэтая тэма яна актуальная, ці можам мы нейкі гістарычны досвед прааналізаваць, каб паспрабаваць зразумець, у якой мы сітуацыі у сэнсе вот палітвязняў знаходзімся сёння. Ну, перш за ўсё, хацелася б казаць, што чалавечая фантазія, хоць і вельмі багатая, але калі глядзець вось у гістарычнай рэтраспектыве, мы бачым, што яна даволі абмежаваная і налічвае, абмежавана ўсё ж таки, абмежаваную колькасць, скажем, мадэляў паводзінаў, вырашэння праблемаў і гэтак далей. І таму, канешне, калі мы звернемся да гісторыі, мы абавязкова знойдзем што-небудзь вельмі актуальнае для нашай цяперашняй сітуацыі. І вось калі вы казалі у сваім уводным слове пра гісторыю палітвязняў і змяшалі яе з тэмай, змяшалі ў пазітыўным сэнсе з тэмай закладнікаў, за якіх патрабуюць выкуп. Тут якраз вось можна казаць, што гісторыя нам дае вельмі шмат прыкладаў, калі палітвязні якраз змешваліся вось з гэтымі закладнікамі, фактычна іх ролі былі аб'яднанымі, і праз палітвязняў рэжымы, якія іх утрымлівалі, захоплівалі і гэтак далей, вырашалі нейкія свае праблемы, ці наадварот, не маглі вырашыць свае праблемы. Ну і вось якраз з гэтых прыкладаў мы можам фармаваць свае паводзіны, сваё стаўленне да той сітуацыі, у якой апынуліся мы, ну і шмат хто з нашых суайчыннікаў. І, дарэчы, калі казаць пра мадэрновасць ці не мадэрновасць такой з'явы, як палітвязні, вось калі паглядзець на гэтую тэму у сучаснай літаратуры, дык там ледзь не першым палітвязням прызнаецца ніхто іншы, як Сакрат. Вось, канешне, мы не ведаем там шмат з гісторыі старажытнасці, бо зніклі і крыніцы, знікла інфармацыя, но вось пра некаторыя выпадкі гэтая інфармацыя даходзіць. Вось з гэтай інфармацыі мы бачым, што Сакрат, вось гэты вялікі філозаф, якога аракул і Дельфах назваў самым разумным чалавекам у свеце, ён быў першым палітзняволеным. Ну і, уласна кажучы, для яго гэта скончылася кепска, бо за яго якраз не прасілі выкуп. І у далейшым вось гэтая роля палітзняволенага, калі ён, гэта быў дысідэнт, гэта быў апазіцыянер, гэта быў, не ведаю, чалавек, які, уласна кажучы, вось выказваў сваю нязгоду з уладай, з тымі, хто валодаў вось гэтымі сродкамі гвалту, ён часцяком выкарыстоўваўся для таго, каб быць даволі выгадна прададзеным. Асабліва гэта вось у некаторыя эпохі праяўлялася, вось сярэднія векі, тут, я думаю, чэмпіёны па гэтай справе, там гэта было пастаўлена на паток, гэта было абсалютна прымальным. Наадварот, палохала, калі чалавека, скажем так, не захоплівалі як закладніка, за якога можна атрымаць выкуп, а абвяшчалі, што
А вось за гэтага ці за гэтых мы выкуп браць не будзем, гэта ўсё гэта смяротны прысуд. Ну і канешне, калі ёсць вось такі бізнес, калі ён ідзе добра, дык ён будзе пашырацца. І гэта, дарэчы, вось тут зноўку вяртаемся да нашых цяперашніх дзён. Ужо тады ўзнікае праблема, а наколькі гэта маральна і наколькі гэта эфектыўна. Вось тое, што чалавек як тавар прадаецца, набываецца, хоць і з нейкіх там высокіх памкненняў, што мы вызваляем гэтага чалавека ад пакуту, мы вызваляем гэта чалавека з турмы, за кратаў, но вось наколькі гэта маральна вызваляць за нейкую плату гэтага чалавека, бо гэта ж заахвочвае захопнікаў на далейшыя дзеянні падобныя. І вось 20е стагоддзе і пачатак 21-га якраз нараджае вялікі такі стос разважанняў, літаратуры, публікацыяў з боку філёзафаў, з боку палітолагаў, палітыкаў, канфліктолагаў, якія спрабуюць вось гэтую праблему вырашыць. Но пакуль гэтая праблема застаецца даволі складанай і неадназначнай для свайго вырашэння. І вось за адказамі мы якраз да гісторыі можам звяртацца. Ну вот маральнасць мы яшчэ закранем, але можа быть трошечку пазней вот гэтую тэму маральнасці. А пакуль давайте, Сакрат гэта, конечно, вельмі цікава для мяне таксама адкрыццё. Вот бачыце, нават праз такія балючыя і здавалася б сучасныя тэмы мы выходзім на тое, што у гісторыі нішто не новае, як кажуць, пад месяцам. Але калі браць ўсё ж таки палітвязні, гэта прадстаўнікі, умоўна кажучы, апазіцыі дзеючаму рэжыму у той ці іншай краіне, там неважна якой. І адпаведна апазіцыйныя сілы, палітычныя сілы, якія супрацьстаяць рэжыму, прадстаўнікоў якога рэжым правячы узяў у закладнікі і зрабіў палітвязнямі. Калі глядзець на гісторыю па гістарычных прыкладах, наколькі ўсё ж таки тэма палітвязняў займала і па сёння займае значнае месца у такой праграме дзеянняў нейкіх апазіцыйных рухаў, наколькі яна менавіта тэма палітвязняў для апазіцыі палітычных рухаў была найпершым. Мы ж не бярем менавіта наш выпадак, так, беларускі. Давайте мы на беларускі выпадак паглядзім праз нейкія прыклады. Менавіта так. Давайте паглядзім, як да праблемы палітвязняў ставіліся іншыя апазіцыйныя рухі, партыі, сілы і таму падобнае. І тут адказ, я думаю, шмат каго збянтэжыць. Ніяк. І вось тут падсветлім якраз нашай сітуацыі. З гэтай праблемай я сутыкнуўся яшчэ ў 2010 годзе. Памятаеце, пасля плошчы 10-го году з'явіліся вось першыя палітзняволеныя. Яны па факце не першыя далёка палітзняволеныя ў нашай краіне, но першыя, на якіх звярнулі, уласна кажучы, увагу. Бо сярод іх былі ў тым ліку вось недаўнія кандыдаты на прэзідэнцтва. І тады я знаходзіўся у штабе адной палітычнай партыі, дзе сабраліся людзі, якія казалі, будзем працягваць працаваць. І тут жа пачулі ў адказ, якая праца, калі нашыя таварышы за кратамі, спачатку трэба іх вызваліць. І я вось падумаў, вось тут фішка рэжыму-то і папрэ. Бо, уласна кажучы, вось можна ўвесь час займацца гэтым гандлем палітзняволенымі, так? Мы набіраем палітзняволеных, апазіцыя спыняе сваю палітычную дзейнасць, бо галоўнае ж мэта вызваліць палітзняволеных, так? І мы спакойна на месцы вось рэжыма адпачываем. Всё. Потым можна за нейкія ніштячкі, там, кшталту зняцця санкцыяў, як адбылося гэта ў 15-м, пачатку 16-го гадоў, выпусціць гэтых палітзняволеных. Для рэжыма гэта не праблема. Бо гэтыя палітзняволеныя, вось яны пад рукамі. Калі з'едуць за мяжу, можа яшчэ лепш. Хай яны там з'язджаюць, займаюцца сваімі эмігранцкімі праблемамі, ўсё, і нам не дураць галовы. Галоўнае, што мы ўвесь час, калі мы знаходзімся ва ўладзе, можам маніпуляваць гэтым сродкам.
і праз грамадскае меркаванне, якое пачынае вось фармавацца ў тым пляне, што вызваліць палітзняволеных гэта галоўная задача. Ды ё-маё, каб яна была галоўнай задачай, выбачаюся за такія выразы, гэта было бы, уласна кажучы, ну просто толькі дыктатуры бы і кіравалі гэтым светам. Бо не было б магчымасці ніякіх скалупнуць. Яны бы ўвесь час набіралі новых палітзняволеных, спынялі б любую палітычную дзейнасць супраць сябе, і, уласна кажучы, ну, так бы вось перпетум мобіле гэтай дыктатуры ён бы і працягваўся. Таму у гісторыі няма выпадкаў, калі палітычная апазіцыя ставіла перад сабой галоўную мэту гэта вызваленне палітзняволеных. Мы можам паглядзець на цяперашнія сітуацыі, напрыклад, М'янма. Ось ёсць сайт, які прысвечаны праблеме палітзняволеных М'янмы. Ён штодзень аднаўляецца, і там, уласна кажучы, кожны раз мы бачым вось гэтую лічбу, там каля 17-20 тысячаў палітзняволеных. Гэта ідзе ўжо 3-й год. Дарэчы, нягледзячы на тое, што там ідзе вайна грамадзянская, што апазіцыя ўзяла ў рукі зброю. У нас жа таксама былі вось гэтыя захады, што вось возьмем у рукі зброю, і тут жа ўсе гэтыя ворагі паваляцца, і ўсе зняволеныя выйдуць на волю. Не, практыка паказвае, і не толькі гістарычная, што гэтага не адбываецца. Іншы прыклад – гэта Іран, дзе таксама вельмі шмат палітзняволеных, но у іх, канешне, у іранцаў праблемы, у іх няма такога моцнага цэнтру апазіцыйнага дэмакратычных сілаў, як, напрыклад, у нас, ці як, напрыклад, у той жа М'янмы. І там, канечне, яны так паасобку дзейнічаюць, ну таксама няма вось гэтай мэты, пастаўленай перад палітыкамі, што ўсё наша галоўная задача і адзіная задача гэта вызваліць палітзняволеных. Усе, уласна кажучы, разумеюць, што палітзняволеныя гэта плён існавання дыктатарскага рэжыму. Значыць, не трэба ставіць перад сабой вось гэтую задачу вызваліць зняволеных, бо яна будзе невыканальнай. Бо пакуль існуе рэжым, у яго будзе рэсурс і магчымасць набіраць іх зноўку і зноўку і зноўку і атрымліваць гэтыя ніштячкі для сябе. Як гэта рабілася, напрыклад, у гісторыі ГДР. Чакайце, спадар Евген, давайте мы гэты момант мы асобна гэты кейс гэты разгледзім. Пакуль я вот вярнуся просто да сённяшняга дню, але таксама каб вы мне потым патлумачылі з пункту гледжання вось можа быць гістарычнага досведу. Сёння, маючы 1300 палітвязняў, ну вот сёння, яшчэ учора іх было 1500 і гэтак далей, мы перыядычна чуем, што галоўная задача дзеяння дэмакратычных сілаў, офіса, кабінета, там КР, там усіх астатніх павінна быць пытанне вызвалення палітвязняў. І та самае заўсёды апошнім часам асабліва чуваць прэтэнзіі, там скажем, вот Ціхановская поехала туды-то, сустракалася з тым-то. Чаму тэма палітвязняў не была найпершай, найгалоўнейшай і не гучала ну увесь час? То есть атрымліваецца, што калі вось слухаць вас, то яна і ну і все астатнія прадстаўнікі дэмакратычных сіл і не мусяць так рабіць. Такога і не рабілі раней вот папярэднікі. Значыць, часткова вы маеце рацыю. Бо зноўку, калі перад палітычнымі сіламі галоўнай ставіць гэтую задачу, гэта памылковая мэтанакіраванне. Бо зноўку, у рэжыма ёсць усе рэсурсы ўвесь час аднаўляць вось гэты свой запас палітзняволеных. Дарэчы, адна з, на мой погляд, кашмарных рэчаў у гэтай сітуацыі гэта звядзенне колькасці палітзняволеных да тых, хто мае, ну, скажем так, афіцыйнае прызнанне як палітзняволенага. Іх жа значна болей за 1300. Іх куды болей. Яны па розных абставінах, пры розных акалічнасцях не атрымліваюць вось гэтыя самыя статусы палітзняволенага. А тут атрымліваецца, вось там 1300 ці 1270 палітзняволеных, іх трэба неадкладна выпусціць. Рэжым кажа, ну добра, давайте мы гэтую 1200 адпусцім,
Усё, супакоіліся, мэты дасягнуты. Здымаеце свае санкцыі, дасылаеце амбасадараў да нас, прызнаваеце нас легальнай уладай у краіне, ўсё. Да наступнага разу. Вось недавно я прывёл там у дыскусію ў Фейсбуку лічбы прысудаў тых палізняволеных, якія былі якія сядзелі пасля падзеяў 2010 году, і хто з іх выйшаў у 15 годзе по гэтым памілаванні, вызваленні палізняволеных з боку рэжыму, і які іх цяперашні лёс. Цяпер яны зноў сядзяць, 5 год прайшло, так, яны зноў селі на куды большыя тэрміны. І зноўку мы іх налічваем ужо не 5, а куды болей. Лік ідзе на тысячы. І гэта паказвае, што сам гэты, скажем так, метад барацьбы, што давайте мы будзем змагацца выключна за вызваленне палізняволеных, зробім гэта асноўнай нашай тэмай, прывядзе толькі да таго, што рэжым атрымае вось гэтыя самыя пернікі сабе, атрымае перадышку дзеля таго, каб праз некаторы час зноў вярнуцца да гэтага і зноўку змагацца за сваё далейшае існаванне праз гэтых палізняволеных. Вось калі браць сітуацыі з іншымі краінамі, вызваленнем палізняволеных асноўная тэма – гэта праваабарончыя арганізацыі. Вось яны так, яны распрацоўваюць метады, яны распрацоўваюць стратэгіі і тактыкі, ёсць зноўку вялікая колькасць літаратуры, толькі вось год таму выйшаў, можна казаць, падручнік по барацьбе за вызваленне палізняволеных, і гэтым займаюцца зноўку праваабарончыя арганізацыі, інстытуты і гэтак далей. Роля палітыкаў тут гэта, канешне, аказваць судзеянне, но не тое судзеянне, што давайте вызваляем любой цаной, і гэта наша галоўная задача. Галоўная задача палітыкаў гэта ўсё ж таки вырашыць палітычныя праблемы і прывесці да той сітуацыі, калі набранне новых палізняволеных будзе немагчымым. Калі ж мы наших палітыкаў перанакіруем на тое, што трэба вызваліць усіх палізняволеных, сітуацыя прадказальна да немагчымасці, што выйдуць 1300 чалавек, паралельна будуць набраныя новыя, якім будзе там такая умова для іх родзічаў, такая умова, што гэтыя родзічы будуць просто бегаць і крычаць па ўсім толькі без статуса палізняволенага, толькі без статуса палізняволенага. І толькі рэжым будзе вызначаць, што вось давайте гэтаму надайце статус, мы яго потым выгадна прададзім. Вось будзе такая сітуацыя. І гэта зноўку гэта дазволіць рэжыму існаваць і далей, аднаўляць свае рэсурсы зноўку. І, уласна кажучы, для нас гэта не будзе ніякай радасцю, а просто, скажем, наадварот. Так что тут, Спадар Євген, я удакладню ўсё ж таки. Вось вы ўзгадывалі М'янму і тыя там тысячи палізняволеных, якія ёсць у гэтай краіне. Мы ведаем про Іран, мы ведаем про Егіпет, мы ведаем про іншыя краіны, той же самы Азербайджан, вот з апошніх прыкладаў. Калі ўзяць гэтыя прыклады і можа там ранейшыя, то есть вот безумоўна і ў гэтых краінаў, як і у нас зараз у нашай сітуацыі, ёсць апозіцыя, якая знаходіцца за межамі краіны. Потому что калі яна будзе у межах краіны, то яна будзе знаходіцца за кратамі, як і прадстаўнікі палітычных сілаў нейкіх у Беларусі зараз. То есть гэтыя палітычныя сілы, апозіцыйныя сілы, рухі за мяжой гэтых краінаў на сёння, вот мы не чуем просто, што яны гэтую тэзіс трэба вызваліць наших палітвязняў на міжнароднай арэне прасоўваюць. Ці яны сапраўды гэтым не займаюцца, бо разумеюць бесперспектыўнасць гэтага? Не тое, што яны разумеюць бесперспектыўнасць, як і ў нашым выпадку. Перспектыва, канешне, ёсць. Перспектыва з'явіцца тады, калі будуць зрынуты гэтыя рэжымы, якія, уласна кажучы, і папаўняюць увесь час колькасць палізняволеных. І таму, напрыклад, вось у іранскіх апозіцыянераў ці дысідэнтаў, хутчэй іх можна назваць, у іх ідзе, канешне, гэты наратыў, які мусіць ісці, што свабоду палітвязням і спыненне рэпрэсіяў. Вось гэта істотны момант. У нас, дарэчы, няма ж сярод патрабаванняў да наших дэмакратычных палітыкаў, што змагаецеся за вызваленне палітвязняў. Там же няма тэзісу «змагаецеся за спыненне рэпрэсіяў».
І зноўку рэжым дэманструе, што ён не збіраецца гэта спыняць. Прычым ён вось сярод тых наратываў, вось, канешне, трэба мець жалезныя нервы, каб слухаць заявы і інтэрв'ю прадстаўнікоў гэтага рэжыму, асабліва вышэйшага прадстаўніка. Хоць гэта бывае вельмі карысна. Вось інтэрв'ю Розенбергу я просто памножыў, разаслаў бы па ўсіх заходніх палітыках, маўляў, паслухайце, з кім вы хочаце мець справу. І ці варта з ім мець справу, бо там ён столькі нагаварыў. Вось, пра сабе ў першую чаргу. І там сказано, што здымайце санкцыі, бо самалёт з Пратасевічам не мы, там агрэсія супраць Украіны, ну, гэта просто Путін шоў з вучэнняў, паслізнуўся і оп на Кіеў. Вось, то бок, здымайце, а рэпрэсіі мы будзем працягваць. Не, конечно, мы сваіх крыкуноў мы будзем таптаць і душыць. Усё. Но дзеля таго, каб зняць рэпрэсіі, мы згодны вызваліць там некаторую частку, кажаце, 1200, калі ласка, адгрузім вам. Вось што і адбываецца перыядычна. І тут зноўку тут лёгка павесціся на гэта. Ну, неверагодны крок і праява гуманізму, вызвалілі гэтых там 30 чалавек, що, давайте, ну трэба ж ухваліць добрага хлопца. Раз ён выпусціў палітзняволеных, давайте мы здымем частку санкцыяў. Вось, ну і далей мы трапляем вось у гэтае самае зачараванае кола, заганнае кола, калі мы ўвесь час фактычна спансуем вось гэты самы рэжым. Тое, што ў гісторыі бывала, вось, дарэчы, цікавая такая, ну, палеміка атрымалася паміж дзвюма газетамі амерыканскімі, гэта Нью-Йорк Таймс і Вашингтон Пост, гадкоў 10 таму, калі Аль-Каіда яшчэ была ў сіле. Нью-Йорк Таймс апублікавала там артыкул, дзе было сказано, што еўрапейскія ўрады, еўрапейскія кампаніі выплацілі там, не памятаю колькі мільёнаў даляраў Аль-Каідзе ў якасці выкупу за сваіх грамадзянаў, якіх Аль-Каіда брала ў якасці закладнікаў. На што Вашингтон Пост адгукнуўся, што лепш бы гэтыя сродкі былі накіраваны на забеспячэнне бяспекі сваіх грамадзянаў, а не на ухваленне і спонсарства вось гэтай тэрарыстычнай арганізацыі. І такім чынам, калі мы вось трапляем, мы уводзім сабе ў гэтае заганнае кола, мы фактычна інвестуем у з'яўленне новых палітзняволеных. Што, дарэчы, зноўку, калі выступаеш у дыскусіі з прыхільнікамі пазіцыі вызвалення любой цэной і вызвалення галоўная мэта, ім усё роўна. Не, мы цяпер людзі пакутуюць, іх трэба вызваліць, гэта будзе радасць для іх, гэта будзе радасць іхнім родзічам, безумоўна. Тое, што паралельна затрымаюць большую колькасць людзей, і гэта будзе для іх трагедыя, і трагедыя для іхніх родзічаў. Не, гэта мы крышачку ігнаруем. Хоць тут я зноўку кажу спрошчана крыху, гэта вельмі складаны момант у чалавечай псіхалогіі, што вось цяпер ёсць праблемы, і мы гатовыя яе вырашаць за кошт паглыблення праблемы ў будучыні. Гэта не толькі для беларусаў характэрна, гэта характэрна для ўсіх людзей. Вось гэта і дадае складанасці сітуацыі, што вось ёсць праблема цяпер, хочацца яе вырашыць цяпер, но вырашыць за кошт будучыні. І трэба знайсці ў сабе сілы, розум і зноўку нейкія, у тым ліку, і маральныя моманты, што мы гатовы патрываць цяпер дзеля таго, каб гэтая праблема не паглыбілася і не прывяла да горшых наступстваў у будучыні. Я нагадаю, что з намі у эфіры со сваёй праграмай аналітычнай гістарычнай раз на 2 тыдні на выходзе гісторык, маяніст, кандыдат гістарычных навук Евген Красулін, і мы абмяркоўваем палітычны досвед у пытанні вызвалення палітвязняў. Я адразу хочу нагадаць усім пра неабходнасць подпісацца на YouTube канал Еўрарадыё, калі для вас гэта бяспечна, каб не прапусціць наши наступныя сустрэчы са спадаром Евгеном. Калі ласка, ставьте свае падабаечку, націскайце на званочак, ну і безумоўна расшэрвайце, каб як мага большая колькасць людзей паслухала і паглядзела нашу праграму. Спадар Евген, давайте зараз мы з вами вот акурат таки вернемся да досведу ФРГ, ГДР, вось тых часоў, гандаль і менавіта гандаль палітвязнямі. Усё ж таки атрымлівалася у ФРГ
выцягваць слаб штазі вельмі годных людзей, дзякуючы таму, што даплацілі грошы. Але няўжо гэта заганная практыка? Тут зноўку патрэбна некаторае удакладненне. Не ФРГ, не палітыкі гэтым займаліся. Гэтым займалася ў першую чаргу перш за ўсё царква. Вось царкоўныя арганізацыі яны паставілі перад сабой такую задачу спрасціць сітуацыю для жыхароў усходняй Нямецчыны, выратаваць тых, хто знаходзіцца за кратамі, а там увогуле праблема паўстала з пачатку 60-х гадоў. На самом пачатку 60-х гадоў вось узнікае зноўку берлінскі мур, узнікаюць, скажем так, перашкоды на шляху тых, хто спрабуе перайсці з усходняй Нямецчыны там у заходні Берлін ці у заходнюю Нямецчыну. І, дарэчы, даволі шмат людзей у выніку апынулася за кратамі вось за гэтай спробы пераходу у іншы лепшы свет у дадзеным выпадку заходні. І вось калі паглядзець на статыстыку, у 1961 годзе траціна ўсіх зняволеных ва ўсходне нямецкіх турмах гэта людзі вось з гэтымі палітычнымі артыкуламі. За дзеянне, ну так шырока скажам, за дзеянне супраць вось гэтай сацыялістычнай усходненямецкай дзяржавы. І тут вось царкоўныя арганізацыі, у асноўным царкоўныя арганізацыі ў заходняй Нямецчыне, яны пачалі спрабаваць знайсці вось выйсце з гэтай сітуацыі дзеля таго, каб палегчыць стан усходніх немцаў. І не знайшлі нічога лепшага, як так вось прапаноўваць за гэтых людзей, за іх невызваленне некаторыя тавары. Даволі доўгі час гэта быў бартар, прычым першая партыя зняволеных, якая была выпушчана, яна была выпушчана ў абмен на 3 вагоны ўгнаення, неабходных для ўсходняй Нямецчыны. Вось не ведаю, як гэта з маральнага пункту гледжання разглядаць, мяняць людзей на ўгнаенне. Вось, но зноўку, цыму сітуацыі нават не ў гэтым. Не ў тым, што там на што там мянялі, на тавары. Спачатку ўгнаенне, потым гэта былі побытавыя тавары, дэфіцыт якіх, як вы ведаеце, быў у краінах сацыялістычнага лягеру даволі значны. Вось там абменьвалі на кававаркі, напрыклад, і гэтак далей. І на грошы таксама, там падлічана сума, зараз я не прыгадаю, колькі там сотняў тысячаў дойчмарак было выдаткавана на гэтыя абмены. Выйшлі 33 тысячы чалавек у выніку. Але як гэта паўплывала на астатніх? Вось ужо першыя ж абмены прывялі да таго, што сітуацыя ва ўсходненямецкіх турмах значна пагоршылася. У першую чаргу для тых, хто сеў туды па гэтых самых палітычных артыкулах. Гэта азначаюць усе. Да пачатку 70-х гадоў усё пагаршалася, падаецца, у 72-м усходняя Нямецчына абвесціла амністыю, падаецца, супер, гэтая стратэгія выкупу палітзняволеных прынесла плён. Не. Як заўжды такое бывае ў падобных краінах, і тое, што назіралася, не ведаю, памятаюць нашы гледачы ці не, недавно была амністыя ў той жа М'янме, недавно абвяшалася амністыя ў Іране. Вынікам гэтага ўсяго з'явілася толькі павелічэнне колькасці зняволеных. Тое ж самае ва ўсходняй Нямецчыне. Амністыя прывяла толькі да павелічэння колькасці палітзняволеных. Бо гэта ж тавар. І ўсходняя Нямецчына бачыць, што за гэты тавар плоцяць грошы. І вось гэта такім чынам, вось гэтае добрае памкненне. Безумоўна, усе ўхваляць гэтае памкненне, палегчыць лёс усходніх немцаў, тых, хто апынуўся за кратамі, і лёс іхніх родзічаў прывяла толькі да таго, што пакуты усходніх немцаў былі павелічаны шматкроць. І у выніку, прычым зноўку, сама усе прызнаюць, як бы тое не было.
амаральнасць гандлю людзьмі. Прычым абодвух бакоў, якія б зноўку высокія памкненні не стаялі за вось гэтым гандлем, за гэтым памкненнем даць свабоду людзям, тым, якія канкрэтна цяпер усядзяць там і пакутуюць. І гэта прыводзіць да дадатковай карупцыі. У першую чаргу, канешне, у той краіне, якая гандлюе, вось прадае гэты жывы тавар. І ў ГДР, калі ўжо пасля рэвалюцыі канца 80-х, пачатку 90-х гадоў, дарэчы, немцы зрабілі вельмі разумную рэч. Яны адразу вось пасля перавароту, як паў берлінскі мур, як пала сацыялістычная вось гэта сістэма, яны ўзялі пад ахову архівы штазі, каб агенты не вынішчылі вось тыя дакументы, неабходныя для разумення сітуацыі, для аналізу сітуацыі. І у першую чаргу, канешне, яны не хацелі, каб высветлілі іх цёмныя справы, но гэта ж яшчэ істотная інфармацыя дзеля таго, каб разумець, якія працэсы ідуць і да чаго яны прыводзяць. Вось гэты працэс продажу, гандлю гэтымі палітзняволенымі прывёў да таго, што там вырасла карупцыя сярод тых усходненямецкіх агентаў, якія займаліся гэтым гандлем. Дарэчы, там аднаго чалавечка так і не знайшлі, які уцёк з асноўнай масай грошай, атрыманай за вось гэты абмен. Дарэчы, абмен потым усё ж такі ад яго адмовіліся. Праз тое, што ён амаральны. І, дарэчы, яшчэ адзін момантик. Як бы ўсходняя Нямецчына не атрымлівала вось гэтую плату за вызваленых, там быў вельмі цікавы момант, што вызваленыя па дамоўленасці з заходненямецкім бокам могуць выязджаць свабодна на тэрыторыю ФРГ. Потым высветлілася, што далёка не ўсе, хто быў вызвалены, ведаў пра гэтую опцыю. І некаторыя з іх потым зноў траплялі за краты, адпаведна, ў гэтыя абменныя спісы. То бок вось проста выпусціў чалавека, атрымаўшы за гэта грошы, потым скапіў зноў і зноў атрымаў за яго грошы. Выгадная ж справа, так, пагадзіцеся. Калі ёсць вось гэтая мэта і жаданне плаціць, будзе мэта і жаданне прадастаўляць тавар гэтаму самому купцу. Так што тут гісторыя паміж ГДР і ФРГ – гэта тая гісторыя, пра якую і ейныя удзельнікі, уласна кажучы, урад жадаюць забыць. Бо гэта ўсё вельмі кепска і выглядала, і вельмі кепска пахла. Мы зараз можем з вами казаць про кепскія пахі, про маральнасць, амаральнасць, але тыя, хто кажа, найперш трэба вызваляць людзей, бо яны там гінуць за кратамі, вам скажуць, першае, нават падчас вайны, нават з тэрарыстамі гандлююцца і дамаўляюцца, нават Украіна зараз дамаўляецца з ворагам сваім Расіяй пра абмен палоннымі, першае, другое, а вы вось гэтыя свае словы пра дрэнныя пахі і маральнасць скажаце, гледзячы ў вочы ці палітвязням, ці сваякам палітвязняў, якія вось зараз знаходзяцца за кратамі. І што вы ім адкажаце? Тут зноўку так, пазіцыя такая, якая вядома, і яна не толькі для нашай сітуацыі актуальна, бо у закладнікі трапляла шмат людзей, і не толькі ў палітзняволеныя, а вось менавіта у тыя закладнікі, за якіх патрабавалі штосьці, скажем, узамен. Грошы, палітычныя саступкі, нейкія там паводзіны, нейкі выбар адпаведны. Фактычна, гэта тое самае, з чым мы цяпер сутыкнуліся. Што людзей бяруць у закладнікі дзеля таго, каб потым выконвалі нейкія патрабаванні тых, хто ўзяў іх у закладнікі. І тут дзяржавы некаторыя выпрацавалі сваю серыю паводзінаў, сваю мадэль паводзінаў. Злучаныя Штаты Амерыкі. Яны сутыкаліся, бадай, можа, больш за ўсіх з сітуацыямі, калі іхніх грамадзянаў бяруць у закладнікі, і прычым не тое, што вось мы ўзялі, далі тэрмін, і адсядзіць гэты тэрмін у страшэнных умовах, у умовах катаванняў, но ён выйдзе потым. А ставілі ў сітуацыю, калі вы не прымеце нашы умовы, мы заб'ем іх.
І вось Злучаныя Штаты Амерыкі некалькі разоў апёкшыся на падобных справах, як, напрыклад, пачатак 80-х, захоп амерыканскіх грамадзянаў у закладнікі в Іране, што прывяло па выніку так, закладнікаў выкупілі. Але потым Злучаныя Штаты уцягнуліся ў вельмі брыдкую сітуацыю вось схемай Іран-Контрас, якая каштавала вялікага кавалку рэйтынга адміністрацыі Рэйгана. І у далейшым выпрацавана правіла, што Злучаныя Штаты як дзяржава не ўдзельнічаюць у гандлі і не рэкамендуюць родзічам і арганізацыям выкупаць сваіх закладнікаў. Гэта прыводзіла да трагедыі ў тым ліку, калі амерыканскія журналісты былі захоплены і Злучаныя Штаты не пагадзіліся плаціць за іх, і журналіст быў забіты. Потым ягоны кат таксама быў забіты кропкавай аперацыяй, но родзічы гэтага журналіста абвінавацілі урад Злучаных Штатаў у тым, што ён дазволіў загінуць вось гэтаму іхняму родзічу. І таксама была праблема, а як амерыканскі ўрад будзе глядзець у вочы гэтаму самому родзічу. І тут так, гэта цяжка. Вось вы мне прапануеце, так, цяжка, безумоўна. Ну давайте возьмем іншы прыклад. 5 амерыканцаў, амерыканскіх грамадзянаў іранскага паходжання трапілі за краты ў Іране. З цяжкімі абвінавачваннямі, там ўсё. І за гэта у мінулую восень, у верасні 23-го году, адміністрацыя Байдена за вызваленне гэтых 5 амерыканцаў разблякавала $6 мільярдаў для іранскага ўраду. Падаецца вельмі добра, так? Но калі пачытаць публікацыі амерыканскіх філёзафаў на гэты конт, якія выходзілі у адносна вялікай колькасці у верасні мінулага году, у верасні, падкрэсліваю, там гучала вось гэтая занепакоенасць. Так, канечне, як глядзець у вочы родзічам гэтых людзей, якія пакутуюць. Но не падштурхнула ли вось гэтае рашэнне адміністрацыі Байдена разблякаваць $6 мільярдаў да нейкіх кепскіх чыннікаў з боку іранскае кіраўніцтва? Канечне, адміністрацыя Байдена ўвярала, што гэта будзе ўсё выкарыстана, ўся гэтая сума на гуманітарныя мэты у самім Іране. Што, маўляў, аятолы там пакляліся, пабажыліся, што гэта ўсё у гуманітарную сферу пойдзе. І зноўку, там філёзафы некаторыя пісалі ў сваіх артыкулах, што, пачакайце, канешне, можна верыць аятолам, но хутчэй за ўсё мы ўсе разумеем, куды пойдуць гэтыя сродкі. Яны пойдуць у тым ліку Хезбалле. Прамахнуліся філёзафы толькі з назвай групоўкі. Мы памятаем, што 7 кастрычніка 23-го году іншая групоўка Хамас здзейсніла налёт на тэрыторыю Ізраілю і набрала куды больш закладнікаў, чым вось гэтыя 5 амерыканцаў у іранскай турме. І вось і тут жа зноўку хваля гіганцкая. Слухайце, мы ж папярэджвалі. Мы казалі, што не рабіце гэтага, не гандлюйцеся з тэрарыстамі. Яны ўсё роўна будуць захопліваць. А вы, выплочваючы ім грошы, толькі ухваляеце іх гэта ўсё працягваць. Дарэчы, вельмі добра казаў, зараз прыгадаю, гэта брытанскі суддзя, які якраз быў уцягнуты у пачатку 21-го стагоддзя у разгляд такіх вось позваў, што, маўляў, дзяржава не ухваляе і нават замінае родзічам выплочваць выкуп за сваіх захопленых гэтых суродзічаў. Вось гэты суддзя, яго прозвішча Рыкс, у 11-м годзе у сваім заключэнні вельмі, на мой погляд, казаў трапную фразу, што мы не можам нікому забараняць здзейсняць вось гэты выкуп. Выкуп грошамі, таварамі, зняццём санкцыю, гэтак далей. Но я, пісаў гэты суддзя, папярэджваю,
Майте на увазе, любым выкупам, у якой бы форме ён не быў, вы ухваляеце наступныя падобныя дзеянні тэрарыстаў. Вось давайте прапаноўваць там не мне глядзець у вочы гэтым родзічам і гэтым людзям, а тым, хто сядзе на іхняе месца. З больш цяжкімі прысудамі на больш доўгія тэрміны і ў большай колькасці. Вось зноўку тое, пра што я спрабую данесці. Ёсць праблема. І мы вырашаем гэтую праблему цяпер за кошт будучыні і за кошт пакутаў іншых людзей, а хутчэй за ўсё і тых самых людзей, якіх мы цяпер выкупім любой цаной. Ці мы вось прытрываем і будзем ведаць, што галоўная задача гэта пазбаўленне палітычнага рэжыма, змена палітычнага рэжыма. І калі ён зменіцца, аўтаматычна знікне праблема палітзняволеных. Вось неяк так. Так, і гэта выводзіць нас на трошку іншую как бы тэму, ну дакладней працяг гэтай тэмы, але з іншага ракурса. Але перш чым мы працягнем, я па-першае хочу яшчэ раз нагадаць, што у нас рэгулярны эфір з нашим регулярным экспертам, гісторыкам, маяністам Евгеном Красуліным. Раз на 2 тыдні мы сустракаемся. Каб не пропусціць наши сустрэчы, подписывайтесь, калі для вас гэта бяспечна, на YouTube канал Еврорады. Ставьте свои падабайки, натискайте на звоночек, пишите комментары, задавайте пытанні, ну и расширвайте, каб мага больш людей поглядела нашу размову. Дарэчы, хотелось нагадать, что менавіта сёння, 12 листопада, гадавіна смерти, забойства Романа Бондаренки. І я б хацеў, каб гэтая дата, гэты чалавек і гэтае злачынства лукашэнкаўскага рэжыма заўсёды заставалася у памяці беларусаў, як знак таго і прыкмета таго, з чым мы маем справу, з якім рэжымам, з якімі людзьмі, калі тут можна ўжываць гэтае слово. У такім выпадку зараз ўсё ж таки шмат размоваў пра неабходнасць узмацнення ціска на рэжым. Ці спрацоўвала, ці ёсць практыка таго, што ціск, санкцыі, там яшчэ што-нибудь вот такого кшталту прыводзілі да, ну калі не змены рэжыма, про гэта мы, про іншы сцэнар мы паговорым троху пазней, але вот да, прынамсі, вызвалення палітвязняў. Калі глядзець на вот вызваленні, якія адбываюцца апошнім часам, то с аднаго боку Латушка кажа, што вось гэта у тым ліку і вынік ціску. Лукашенко кажа і прапаганда, што гэта гуманітарны трэк, гэта гуманнасць Лукашэнкі, нас ніхто ніякімі санкцыямі, ніякімі тым ціскамі на калені не паставіць. Ну, гуманнасць Лукашэнкі, яна, уласна кажучы, калі б была, праяўлялася б іначай. Яна праяўлялася ў тым, што на волю бы выйшлі ўсе палітзняволеныя, і не толькі афіцыйна прызнаныя такімі, але і тыя тысячы, якія знаходзяцца за кратамі без гэтага статуса, і без набору новых. Ну і, адпаведна, канечне, з паступовай дэмакратызацыяй рэжыму, пагаднення, там не ведаю у выніку чаго перамоваў ці іншага на правядзенне свабодных дэмакратычных выбараў, і уласна кажучы, ўсё. Праблема завершана. Калі казаць пра наяўнасць нейкага гуманізму, но судзячы па тым, што ўсё адбываецца не так, пра гуманізм казаць не выпадае, а тады застаецца якраз тая версія, якую агучвае Пал Палыч, што, ну, відавочна дзейнічаюць нейкія іншыя фактары, не гуманізм, а якраз вось гэты ціск. І калі казаць наконт таго, ці было такое ў гісторыі, так было. Но паколькі не было, скажем так, асобных патрабаванняў значных, не, конечно, былі там патрабаванні выпусціць палітзняволеных, былі абмены паміж не толькі ФРГ і ГДР, прыгадваем, як Савецкі Саюз удзельнічаў у падобных абменах, так? Памянялі хулігана на Луіса Карвалана у свой час. Но гаворка тут ідзе не пра такія абмены, а пра змену паводзінаў рэжыму ў цэлым. Не тое, што мы памянялі аднаго хулігана, а потым набралі яшчэ з дзясятак, а што мы выпусцілі і больш не вяртаемся да гэтай практыкі.
Вось звычайна такое было звязана са зменай і палітычных рэжымаў. І тут мы, падаецца, у мінулы раз якраз закраналі гэтую тэму, тэму санкцыяў і эфектыўнасці гэтага інструменту. Даволі шмат прыкладаў у гісторыі, як санкцыі, зноўку ў спалучэнні з іншымі фактарамі, у першую чаргу гэта ціск з боку насельніцтва, вось масавыя пратэсты з боку насельніцтва і міжнародныя санкцыі. Вось калі паглядзець на гісторыю апошніх, там, скажем, некалькіх дзесяцігоддзяў, там, як цяпер модна рабіць, 70-х гадоў, 80-х, мы бачым, што вось спалучэнне гэтых фактараў даволі эфектыўны інструмент для дасягнення мэты змены палітычнага рэжыму. Тут можна знайсці даволі шмат прыкладаў у Лацінскай Амерыцы, у Азіі і гэтак далей, калі гэта вось усё спалучалася і прыводзіла да эфекту. Но зноўку, так, каб вось палітычны рэжым выпусціў палітвязняў і застаўся пры гэтым моцным і працягнуў сваю вось гэтую рэпрэсіўную дзейнасць, ну, такога... Не, такія выпадкі былі асобныя. Но гэта ж не стратэгічнае вырашэнне. Добра, тады вот на завяршаючы аспект ці там бок гэтай праблемы, ён такі вельмі сур'ёзны, скажем так, і шмат хто да гэтага боку схіляецца і кажа, што без яго немагчыма. Дарэчы, я хочу тут таксама зрабіць невялічкую аб'яўку, нагадаць нашим слухачам і гледачам, што гэта ў нас вялікі стрым. Адразу пасля завяршэння размовы з Евгеном Красуліным мы не спыняем трансляцыю, не сыходзім там на нейкую там паузу і кава адпачынак, а працягваем размову. Ужо там вось за дзвярыма нашай студыі настройвае гітару і чакае сваёй чаргі фронтмен гурта Вольскі, но сам Лявон Вольскі, так што, калі ласка, мы з ім працягнем размову, акурат такі, прычым, можа быць, нават працягваючы тую ж тэму, якую мы зараз абмяркоўваем са спадаром Евгеном, тым больш, што Лявон не далі як учора апублікаваў свой новы кліп, новую песню, якая называецца «Беларусь не Лукашенко». Таму вот как бы атрымліваецца лагічны працяг, пра гэта і будзем гаварыць. І тут сілавы сцэнар. Шмат хто кажа, што відавочна пасля 20-го года, што кветачкамі, спробай мірных нейкіх перамоваў, прыгожых нейкіх такіх паходаў, маршаў і ўсяго астатняга, такі рэжым, як лукашэнкаўскі рэжым, ну, можна параўноўваць там, дакладней працягваць і пуцінскі, там і яшчэ іншае. Для нас больш актуальна лукашэнкаўскі рэжым не зменіш, толькі сілавы сцэнар. Ці ёсць у гісторыі прыклады сілавога сцэнару, то есть вот змены рэжыма з дапамогай сілавога сцэнару, да чаго гэта прыводзіла, ну і як вынік, чаго, на што разлічваць нам? Ну, на такую тэмку лічаныя хвіліны выдаткоўваць, гэта, канечне, можа, не самыя. Ну, 10 хвілінаў у нас ёсць, так што давайте. Бо ідзе з 20-го году і цяпер вось ідзе гэтая плыня, вось націск на беларусаў, што трэба выкарыстоўваць гвалт, трэба браць у рукі зброю. Прычым я недавно зусім вось пачуў ад аднаго заходняга палітыка, што взялі у рукі зброю, ўсё, і вырашылі бы праблему ў 20-м годзе. Ну, праўда, ён вельмі хутка пагадзіўся, калі я правёў аргументы яму, што, па-першае, дзе ўзяць зброю, яна на дарозе не валяецца. А па-другое, што калі ўвазьмеш зброю, ты выходзіш на тое поле, на якім падобныя рэжымы адчуваюць сябе лепш за ўсё. Ты вось апускаешся да іх узроўню і дазваляеш зноўку супраць сябе прымяніць тое, што яны вельмі любяць і вельмі ўмеюць прымяняць. Гэта той самы гвалт. То бок мы дадзім ім падставу, а улічваючы, што мы ж вось чамусьці ўвесь час забываюць гэтую акалічнасць. Мы ж сутыкнуліся не з адным рэжымам Лукашэнкі. Мы сутыкнуліся з пуцінскай Расіяй, якая за ім стаяла, якая была гатовая аказаць яму ўсю дапамогу. То бок, нават калі б мы нейкім там цудам знайшлі гэтую зброю, нас бы тут же закаталі ў асфальт, і не ведаю, каму было лепей ад гэтага. І хто потым каму глядзеў у вочы. І калі мы глянем на гісторыю, вось зноўку недавно
у Варшаве выступаў такі расійскі эксперт Андрей Ларыёнаў, калісьці быў дарадцай Пуціна, потым сышоў вось у гэтую дысідэнцкую дзейнасць апазіцыйную. Вось ён там прааналізаваў 451 выпадак з 70-е, 80-е, ну і па наш час змены рэжымаў падобных і прыйшоў да высновы, што ну мірныя пратэсты неэфектыўныя. І он там спрачаецца з такімі людзьмі, як Джин Шарп, які прапаноўваў вось гэтыя 198 метадаў негвалтоўнага супраціву. Адразу ёсць відэо, можа хто-небудзь бачыў з Варшавы выступлення Іларыёнова. І он там пачынае лажаць з першых кадраў. У Шарпа няма 148 пункту, ёсць, як казаў Іларыёнаў, мяцеж. Там мютині. Мютині – гэта не мяцеж, гэта не падпарадкаванне. Это зусім розныя моманты. І вось такімі перадзёргіваннямі, памылкамі фактычнымі таксама, і хлуснёй Іларыёнаў падводзіць нас да ідэі, што гвалтоўныя метады самыя эфектыўныя. Ён чамусьці ігнаруе, ён сказаў, што там по 89 год не было зменаў рэжымаў, якія гатовы былі страляць мірным шляхам. Былі 83 год Аргентына. Хунта аргентынская вайсковая дабрачынна пакідае уладу і пагаджаецца на правядзенне выбараў пад ціскам эканамічных цяжкасцяў, пад ціскам вуліцы, вулічных пратэстаў і пад ціскам з боку, ў першую чаргу, Злучаных Штатаў Амерыкі. Бразілія, 85 год, тое ж самае. Ну, бразільская хунта, можа, там не вела такую брыдкую вайну, як аргентынская вела, там 30 тысячаў плюс ахвяраў у Аргентыне. У Бразіліі там меней, хоць эскадроны смерці таксама дзейнічалі. Потым Уругвай, там увогуле траціна насельніцтва прайшла падчас уругвайскай дыктатуры праз турмы. Нават не беларускі паказальнік, вышэй за наш паказальнік. Тым не менш, у 85 годзе гэта хунта пагаджаецца пад ціскам зноўку унутраных пратэстаў і міжнароднага вось гэтых міжнародных санкцыяў на правядзенне выбараў, перадачу ўлады. Філіпіны, Маркас, крывавы дыктатар, застрэліў свайго галоўнага апанента Акіна. А потым у 86 годзе прыйшла удава Акіна Карасон, пайшла на выбары, не байкатавала, там не праігнаравала іх, пайшла на выбары, і нягледзячы на тое, што Маркас абвесціў сабе пераможцай, хоць зноўку дадзеныя з участкаў і назіральнікі казалі: не, таварыш, ты прайграў, вось табе лічбы 55 у Акіна, 38 у табе, там 33 падаецца. І далей Маркас, ён страляў па пратэстоўцах. Но вулічныя пратэсты плюс зноўку пазіцыя міжнародная, ў першую чаргу Злучаныя Штаты, якія казалі: так, Маркас, ты, канешне, быў нашым сукіным сынам, но больш мы табе не дапамагаем. Вось табе самалёт і леці. І Маркасу нічога не засталося зрабіць, як сесці ў самалёт і паляцець. Вось гэтае спалучэнне пратэсты плюс міжнародны ціск куды больш эфектыўнае. Колькі там хвілінаў ёсць яшчэ крыху. Давайте возьмем іншыя прыклады, якія зноўку нам прыводяць. Гэта гвалтоўны захоп улады. Вось зноўку там статыстыку той же Іларыёнаў прыводзяць, вось там большая частка узброенага, скажем так, узброенай барацьбы супраць рэжыму прыводзіць да поспеху. А далей што? Вось зноўку Іларыёнаў ставіць неслушную мэту, што трэба змяніць рэжым. Гэта як у казках там. А потым яны пажаніліся і жылі доўга і шчасліва. Вось гэты момант доўга і шчасліва, ён выпадае. Галоўнае пажаніліся, галоўнае скінулі ўладу. Фактычна, як вось некаторыя ў нас таксама сцвярджалі і сцвярджаюць, што ну галоўнае партрэтнасці не замяніць, а там плеваць. Вось не плеваць. Гвалтоўныя змены ўлады, як правіла, прыводзяць да з'яўлення такіх жа гвалтоўных рэжымаў, якія былі раней. Гэта і гісторыя азіяцкіх краін, гэта гісторыя афрыканскіх краін, лацінаамерыканскіх краін. Слухайце, пра савецкую Расію прыгадаеце, бальшавікі вельмі эфектыўна захапілі ўладу. І што народы расійскай імперыі ці Савецкага Саюзу былі шчаслівы ад гэтага? Не. Мэта не замяніць уладу. Мэта ступіць на шлях свабоднага, дэмакратычнага, паступовага развіцця, якое вядзе якраз да камфортнага пражывання ва ўласнай краіне. Без неабходнасці там з'язджаць, каб не трапіць за краты і гэтак далей. І вось тут якраз мірныя метады барацьбы, яны куды больш эфектыўныя.
яны прыводзяць якраз да дэмакратызацыі і далей эканамічнае развіццё, камфорт і ўсё гэтакая бяспека. Вось вельмі цікавы прыклад, колькі у нас там застаецца. Гэта малавядомая ў нас краінка, якая завецца ўсходні Тымор. Усходні Тымор гэта была партугальская калонія у басейне там на памежжы індыйскага ціхага акіяну, індыйскі акіян. І ў 75 годзе, калі партугальцы адтуль сышлі, Тымор, усходні Тымор быў захоплены Інданезіяй. Адразу ўзнікла барацьба, узброеная, патрыётаў усходнетыморскіх. Там можна, канешне, шмат казаць пра іх пазіцыю, яны былі наступнікамі Мао, яны сябравалі з Пол Потам, вось, но яны вялі барацьбу за вызваленне. Вось як прапануюць беларусам. Да чаго гэта прывяло? За 15 год да пачатку 90-х гэты рух практычна быў задушаны з вялікімі стратамі чалавечымі. І, канешне, у першую чаргу не сярод байцоў, а сярод мірнага насельніцтва. І далей, вось, адзін выпадак, 91 год, разня на адных з могілкаў сталіцы ўсходняга Тымору, там хавалі прыхільніка незалежнасці, і інданезійцы адкрылі агонь па пахавальнай працэсіі, 200 чалавек загінула, 200 з лішкам, но гэта ўсё патрапіла на камеры. І гэта шырока разышлося па сусветных медыа. І калі раней да вось гэтых прыхільнікаў незалежнасці ўсходняга Тымору не надта добра ставіліся, а гэта вось трэба вывучыць. Калі ты бярэш у рукі зброю, забудь пра шырокую падтрымку. Падтрымка значна звузіцца. Вось у гэтых барацьбітоў не было падтрымкі. А тут, дык аказваецца, інданезійцы гэта зверы. Вось яны расстралялі мірную дэманстрацыю, калі б яны забілі ўзброеных інсургентаў, такога стаўлення б не было і такой змены настрою. І тут ужо самі тыморцы, барацьбіты за незалежнасць, зразумелі, ё-маё, дык мы ж не павінны са зброёй у руках змагацца. Мы павінны змагацца са словам у руках. Вось інданезійцы, мы казалі, мы вам ворагі. Не, мы вам не ворагі. Мы, як і вы, ворагі вашай дыктатуры. У Інданезіі ў той час был дыктатарскі рэжым. І вось гэтым пераключэннем з узброенай барацьбы на мірную барацьбу яны хутка дамагліся таго, чаго яны не маглі дамагчыся са зброёй у руках. Таго, што ў 99 годзе Інданезія была вымушана правесці рэферэндум пра незалежнасць. Тыморцы, канешне, прагаласавалі за незалежнасць, у 2002 годзе яны і атрымалі. Прычым там была яшчэ адна хваля гвалту паміж 99 і 2002, калі інданезійцы пачалі тэрарыстычныя атакі супраць прыхільнікаў незалежнасці. Дык лідары ўсходняга Тымору забаранілі сваім вось гэтым парамілітарным фармаваннем адказваць на гэтыя атакі, чым захавалі вось гэты шлях усходняга Тымору да незалежнасці. І цяпер усходні Тымор незалежны. Бярэм іншыя прыклады. Сірыя, тая ж М'янма, дзе апазіцыя ўзяла ў рукі зброю. Ну што, там дыктатарскія рэжымы як, рухнулі ўжо? Ці ўвесь час усе перамены зводзяцца да змены лічбы палітзняволеных і змены лічбы тых, хто загінуў, паранены і вымушаны пакінуць свае дамы. Спадар Евген, на жаль, трэба завяршаць такім чынам, коротко падвоючы вынік. То есть вы за мірны шлях. Колькі б ён не цягнуўся і колькі б ахвяр... варыянт дасягнуць нам мірных пераменаў і пазітыўных пераменаў, а не застацца вось у гэтым коле і грамадзянскай вайны, і аднаўлення дыктатуры і гэтак далей. Дзякуй вялікі. Ну што ж, нам трэба развітвацца са спадаром Евгенам Красуліным, але мы не спыняем наш стрым. Адразу ў студыю заходзіць Евген Вольскі. Ну, правда, будзе невялічкая пауза, каб тут мы смаглі усесціся, гук праверыць, але тым не менш перадаем ад Евгена Красуліна Лявону Артуровичу мікрафон, а ад Альвона Артуровича і мяне, Евгену Красуліну, вітанні, падзякі і да наступнай сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.
Усім прывітанне яшчэ раз. Мы працягваем наш вялікі стрым са студыі Еўрарадыё і як вам і абяцалі, хай і з невялічкай паўзай, але адразу пасля размовы з гісторыкам-маяністам Евгеном Красуліным у нас размова з лідарам фронтменам гурта Вольскі Лявонам Вольскім. Прывітанне, Лявон. Вітаю, Зміцер, вітаю усіх. Я спачатку, начытаўшыся тэлеграм-канала Лявона Вольскага, дарэчы, раю ўсім подписываться на тэлеграм-канал Лявона Вольскага, ну і ва ўсе астатнія сацыяльныя сеткі, гэта і Instagram. Только осторожно, кто с Беларуси, осторожно подписывайтесь, бо там есть такое клеймо специфичное, экстремистский, як это называется, канал экстремистский, напевно, там Телеграм, коли ласка, осторожно, и Инстаграм так само, Фейсбук спокойно, все нормально, ніякого экстремизма нема, коли ласка, и YouTube так само нормально. Вось, а у Ютубе і ва ўсіх астатніх сацыяльных сетках днямі была адзначана вельмі вялікая актыўнасць Лявона Вольскага, і я не пра тую актыўнасць, якая прыцягнула маю увагу. Вот сёння раніцай, чытаючы тэлеграм-канал Лявона Артуровича, я прачытаў пра тое, што ён ідзе на сустрэчу з мурэнай беларускай журналістыкі. Вот я адразу там думаў, як бы мне вот гэта адказаць, каб адпомсціць вот гэтаму дыназаўру, назваць яго пяцікантропам якім-небудзь, но у мяне язык не паварачваецца. Я ўсё ж таки вельмі паважаю Лявона Артуровича, так что я на гэта звяртаць увагу не буду. І вы не звяртайце, але тым не менш подписывайтеся. Лявон, можна пару словаў пра гэтую песню і гэты кліп? Як нарадзілася? Я разумею, банальнае пытанне, я патлумачу потым, чаму я его задаю. Нарадзілася, як яно нарадзілася? Просто Якоб Валенштайн, гэты колішні, як сказать, дырэктар фонда Адэнаўра, які спачатку базаваўся ў Менску, ён па Беларусі быў. Вось, потым, пасля пэўных падзеяў, самі разумееце, якіх яны вымушаныя былі з'ехаць у Вільню і адтуль каардынавалі сваю дзейнасць. Ну вось, і Якаб вырашыў зняць. Ён наогул такі творчы чалавек, ён раней запісваў рэпы розныя такія, ну, пра Скарыну я нават дапамагаў, там пра вайну ва Ўкраіне. Спачатку па-нямецку, потым ён чамусьці вырашыў на больш інтэрнацыянальнай мове пісаць па-ангельску. Вось, ну і час ад часу яму дапамагалі, а тут ён вырашыў цэлы фільм, і досыць, не так, каб музычны фільм, але досыць музычны фільм. Ён напісаў туды 2 песні, але такі больш рок-н-рольны. Ну і мы дапамаглі на студыі яму апрацаваць. Ён праспяваў, а мы даспявалі бэкі, сыгралі інструментальныя партыі. Ну, адну напісаў я. Для фільму я, ну, недоўга я думаў, шчыра кажучы, але які кантэкст, што, і мне так падалося, што гэты фільм, ён наогул такі лікбезны, каб чалавек з захаду ці з усходу, паглядзеўшы яго, зразумеў кантэкст беларускай сітуацыі, што краіна добрая, вельмі людзі добрыя, все класна, ну вось толькі адно, што як Караткевіч калісьці пісаў, улада дасталася кепская, і вось такая дылема, карацей. Ну і мне трэба, заўсёды гаворыш, які у нас сімвал твой забыты краю родны. Все говорят, ну это бацька Лукашенко, там все, это ясно, все, ну... Но мне захацелася зрабіць нешта на антытэзе, што Беларусь гэта далёка не Лукашенко, гэта больш за 1000 гадоў гісторыі, там рознае здаралася ў гэтай гісторыі шматвекавой. Ну і гэта толькі для гэтых гістарычных перыяду, это такое імгненне, можа быць, непрыемнае, нават дакладна не вельмі прыемнае, але тым не меней нельга па вось толькі апошніх 30 гадах меркаваць, што вось Беларусь гэта пэўны чалавек, які пакуль што яшчэ знаходзіцца ва ўладзе. Я вось менавіта да чаго задаў такое банальнае пытанне, таму што калі глядзець гэта у фільме, гэта адно ўражанне. Калі глядзець вось гэты як кліп, як асобную песню, спачатку так думаеш, ну такі вот маніфест, такі вот как бы нейкі, я не ведаю, я просто прыгадываю, калі мы з вами размаўлялі пра песню «Я рок-музыкант», вы тады сказали, ну быў час такі, час маніфестаў, такая вот песня напісалася, і думаю, блин, ну ізноў маніфест, часы вяртаюцца,
калаварот такі у палітычнай прыродзе жыцця. Ну, часы блізкія да тых, што былі тады нават больш ніяк это не дзіўна, канец 80-х, там калі было написано 88-9, то нават больш вальнейшыя былі часы, таму што тады была перабудова галоснасці і ўсё дазвалялі, наадварот забаранілі тады. Вось, цяпер падобныя часы трэба нагадваць беларусам, хто яны такія, адкуль все гэтыя ногі растуць, і хаця б у сціслай і такой папулярнай манеры тлумачыць нейкія пастуляты беларускай гісторыі. Не то, што гэта, як па беларускай тэлевізіі паказваюць, што Беларусь гэта пачалася ад партызанаў, потым да партызанаў дадаўся трактарны завод ІМАЗ, БелАЗ, і вось гэта і ёсць сімволі. Ну, а ўжо найсімвальнейшы сімволь гэта той, хто стаіць наверсе і вось усім гэтым кіруе, і што вот надо, і рэшце надо кучава атрымліваецца. Просто ці час зараз, калі вот просто ўзяць гэтую песню як песню і выконваць яе на канцэрце, мы збіраемся выканаць яе якраз у пятніцу, мы будзем мець канцэрт у Вроцлаве, і мы збіраемся выканаць там і так. Вот Лявон как бы так апярэдзіў мяне трошку, але ў прынцыпе для тых, хто раптам можа быць не даслухае там праца у людзей, не даслухае наш эфір, таму гэту інфармацыю можна паўтарыць і не адзін раз. Пра туру, якім зараз знаходіцца гурт Вольскі, мы пагаворым трошачку пазней, але інфармацыя пра тое, што вось у гэтую пятніцу 15 числа ва Вроцлаве будзе вялікі канцэрт гурта Вольскі. Я думаю, што варта ведаць. Спасылачка на квіткі, на месца, на час ёсць і в анонсе на сайце, і в опісанні у нас тут пад трансляцыяй. Так што, калі ласка, хто ва Вроцлаве, в аколіцах, да, в прынцыпе, з Варшавы да Вроцлава таксама как бы і недалёка даехаць. Добрая дарога. Да. Можна на цягніку. Вот класна. Вядоўца сказаў, мне ўжо нічога гаварыць не трэба. Я вам вельмі удзячны. Спадар Мурэльна беларускай журналістыкі. Так, нарываецца ўсё ж таки. Слухайте, давайте мы, каб не как бы так просто описывать, что гэта за песня, і неяк так спрабаваць на пальцах людям падтлумачыць, мы яе покажем і дадзім і паглядзець і паслухаць, калі ласка. Пыталі, што такое Беларусь? Гэта тое, дзе яшчэ жыве Савецкі Саюз? Гэта частка Расіі, тыпу нейкая акругі, дзе дзядуля Лукашенко ўсім упэўнена кіруе. Усё не так, як вам здаецца, дарагія сябры. Беларусь — гэта замкі і кляштары. Гэта шляхці за валізам, музыка і машэка, не толькі злосны і попслівы дзядуля Лукашенко. Як мяне вы ўсе дасталі прастатой сваёй душэўнай, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Як мяне вы ўсе дасталі прастатой сваёй душэўнай, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Яны пыталіся, дык што у вас вялікі калгас? Там не вялікі калгас, а вялікае княства. Гэта вялікае княства і магдыбургскае права. Гэта статут старажытнай беларускай дзяржавы. Гэта войны з Масковіяй адна за адной. Гэта агульная дзяржава з Польшай і Літвой. Гэта ганебныя падзелы і прыход саветаў. Гэта небесная сотня расстраляных паэтаў. Як мяне вы ўсе дасталі прастатой сваёй душэўнай, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Як мяне вы ўсе дасталі прастатой сваёй душэўнай, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Мова, з якою жылі пакаленні, гэта вогненныя вёскі часоў ваенных. Гэта нудныя савецкія шчэрыя гады. Гэта гады камуністы, што вялі да бяды. Гэта пагоня і бел-чырвона-белы сцяг. Гэта нашыя пакутнікі, замкнёныя ў мурах. Гэта прага свабоды і надзея ў зрэнках. Не, Беларусь гэта не Лукашенко. Мяне вы ўсе дасталі прастатой сваёй душэўнай, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Як мяне вы ўсе дасталі прастатой сваёй душэўнай, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко.
душевный. Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Як мяне вы все достали простотой своей душевной. Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Як мяне вы все достали простотой своей душевной. Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Як мяне вы все достали простотой своей душевной. Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Вось такая песня «Беларусь не Лукашенко», песня «Маніфест». Скажу адразу па шчырасці, я учора некалькі разоў слухаў гэтую песню, таму што з першага разу неяк так не зразумеў, напружыўся, нешта не закаціла, як кажуць, але паслухаў яшчэ раз, потым даў паслухаць сваім дзяўчаткам, і как-то вот іншае ўспрыняццё. Вам не падаецца, Лявон, што ўсё ж таки калі вот выконваць на канцэрце ва Вроцлаве 15 числа, да прыкладу, гэтую песню, ну как бы, ну нам тут в эміграцыі зараз хочацца паплакаць па беларускай традыцыі, про наш занядбаны беларускі лёс, як нам тут цяжка. Вот. Можна... А тут вот нейкі такі маніфесты і шо, ці час для іх? Натуральны час. Раз-пораз трэба просто выказацца простымі яснымі словамі. Каб не віціевата ўсё это было не заблытана, не мудрагеліста, каб твою думку там лавілі сярод эпітэтаў шматлікіх размаітых эпітэтаў і параўнанняў. Аналізавалі шматслойнасць тэксту Лявона. Хаця у нас такого не бывае. Ніхто не аналізуе шматслойнасць і рыфмы. Але нічога. Крытыкі просто няма музычнай, нормально. Ну, на жаль. Вось. Ну, нічога, это ж часова, потым все вернецца на свае месцы, з'явіцца шоу-бізнес, калі мы будзем у Беларусі у новай. З'явіцца крытык. Это ж гэта такая звычайныя спадарожнікі нармальнага грамадства, музычны крытык, шоу-бізнес. Пакуль што гэтага няма, і ну будзе. Вось. Ну, час ад часу трэба скарыстаць абсалютна просты месседж і простымі словамі сказаць тое, што ты думаеш, і тое, што лічыш неабходным сказаць у гэты момант. І я лічу, што наспеў час абсалютна выказацца, не хаваючы там за нейкімі такімі прыбамбасамі, просто выказацца, сказаць абсалютна ясна народу тое, што ты думаеш, і шмат хто з табой згодзіцца, а шмат хто будзе супраць гэтай наўпроставай падачы, будуць сказаць, што за плякатнасць, ну і гэтак далей, ну, да. І гэта добра. Дарэчы, вот Вожык Патрыёт піша: патрэбна польскамоўная і англамоўныя версіі трэка, каб там было больш разумення, што Беларусь не Лукашенко. Добра, зробім. Зараз будзем перакладаць, пойдзем. Не, ну не прямо зараз, давайте ўсё ж такі эфир. Ну скончым эфир, все, пойдем. А ў прынцыпе мы-то з вами говорим, а вось тут ёсць у нас чалавек, які заўсёды за межамі камеры хаваецца, які можа ўзяцца вот ўсё ж такі так за гэтую справу. Ён можа і на французскую, я думаю уже. Да? Ну так. О, бачыце, і там таксама павінны ведаць. Лявон, гэты, можа быть, зараз наспеў увогуле час такі і ўвесь альбом зрабіць, как бы такі больш плакатны, як вы кажаце, маніфеставы, там больш такі вось эмацыйны. Ну, трэба падумаць, можа быть, і варта. Тут трэба паглядаць, бо народ такі пачаў прысынаць паступова і ў Беларусі, і тут у выгнанні, бо людзі заблытаны ў легалізацыі. Ну, вы самі ведаеце, легалізацыя, там кватэрныя пытанні, всякія рэчы, уладкаванне на працу, ці не уладкаванне на працу, уладкаванне дзяцей у нейкія установы, там школу, дзіцячы садок, на працу, у каго дарослыя. Вось, народ абрастае вось гэтымі всімі рэчамі і як бы губляе сувязь з радзімай за мяжою. То варта іх крышачку вярнуць да таго, што ёсць радзіма, якая знаходзіцца не ў самым лепшым стане цяпер, і все роўна трэба рабіць усё дзеля яе вызвалення. Усё ад каго што залежыць. Напрыклад, перавядзі грошы, там мы ж за мяжой знаходзімся. Это не так, што заўтра выб'е дзверы губазік і прымусіць цябе жорстка раскайвацца у тым, што ты зрабіў. Грошы перавядзі, напішы ў інтэрнэце тое, што ты думаеш. Усё, што залежыць. Здымі фільм, напішы апавяданне, напішы верш. Прывітанне спадарам Лявону з метру з беларускага андэграунда ў Вільні, піша Вячка Красулін. А Беларусь
беларусы ввогуле зараз в андэграундзе? Хто як? В андэграундзе дзе? У Беларусі? Вот за мяжой, вот калі ж Вільні піша, вот про нас, про вільню дыаспору, про французскую, нямецкую, канадскую дыаспору. Мы в андэграундзе ці як это? Я б не сказал, что беларусы... Мы только что скончили акустычны тур по заходняй Европе. Я б не сказал, что там уже так усе беларусы ў нейкім андэграундзе знаходзяцца. Не, беларусы збольшага уладкаваныя, нават не збольша, а ну, по большасці яны уладкаваныя на працы, нормально зарабляюць, нормально не тое, каб яны былі маргіналы і все в андэграундзе там такія прынамсі не так, як это часто бывало ў Беларусі, што калі ты беларус і гаворыш па-беларуску, дык ты як нейкую все роўна шпіёнскую місію выконваеш. Трэба шыфравацца, трэба як бы не здаць, не дай бог, паролі яўкі і все такое. За мяжой досыць добра уладкоўваюцца беларусы, бо калі яны ўжо ў такой сітуацыі былі ў Беларусі неспрыяльнай, напрыклад, для вядзення бізнесу, то за мяжой яна значна больш спрыяльная. І гэта небяспечна, таму што беларус тады адрываецца ўсё ж такі ад каранёў і ад Беларусі, так бы мовіць, ад сваёй радзімы. Мы з вами закранем гэтую яшчэ тэму. Дарэчы, вось цікавае такое пытанне і назіранне. Самавар пытаецца, як спадар Вольскі... Самавар пытаецца. У вас все так ідзе такім адным сказам, самавар вось пытаецца. Добра, што не балалайка, не медведь. Ну, да, дарэчы, самавар, как-то вот надо больш нацыянальна арыентаваныя нікі прыдумваць. Дзе вашы сябры балалайка, медведь і гарэлка? Як спадар Вольскі ставіцца да слэма і прочих мошпітаў на канцэртах, калі гэта не перашкаджае іншым слухачам, і дадае: няхай Мефіста пакарае тых, хто з каменнымі тварамі стаялі падчас выканання гэтай кампазіцыі на святкаванні дзесяцігоддзя грамадазнаўства ў Варшаве. Ну, чаму з каменнымі? Все стаялі з тварамі, на якіх былі проблескі розуму. У людзей просто, відаць, была рэакцыя, як у мяне учора падчас першага праслухоўвання гэтай песні, ці потом не понял. Ну, Мефіст, это не 10 гадоў уже песня, потому что мы зараз адзначаем 10годдзе грамадазнаўства і выхад рэдагаванай кружэлкі. Вось. Таму у Варшаве людзі мусілі ведаць уже гэтую песню, просто она досыць цяжкая, і напэўна там пад сцэну сабраліся людзі, якія не хацелі слэміцца, але было месца для слэму і людзі слэміліся. Тое ж самае было ў Кракаве надоечы, дзе пад сцэнай стаялі людзі такога, не такога ўзросту, хаця усе ўзросты слэмяцца, калі хочуць. Але такія, якія хацелі слухаць словы, глядзець на выканаўцаў, а там крыху далей быў татальны слэм, які урэшце, як вы сказалі, нікому асабліва не перашкаджаў. Так што всяму свае месцы, все нормально, мне здаецца. Я не ставлюся кепска ні в якім выпадку да слэму. Больш за то я гатовы далучыцца. Сламануць. Так. Вот я просто уяўляю Лявона Артуровича, у дадзеным выпадку я менавіта так звяртаюся, які вось у касцюме тройцы з гальштукам. І так бах! У натоўп. Ну, так а что такое? Стейдж-дайвинг никто не отменял. Так что можно и натоўп. Не, до того, что пригожно. Ну, а что думаете, Ник Кейв, что выступая у майцы драной? Нет, у гарнитуры у гальштука выступая. И з натоўпом вельмі нормально май зносін. Так что... Ну, я так просто для прыклада. Першае, что пришло в голову. Да, и это, кстати, вот намек на тое нашим слухачам и глядачам, что калі вы, а я думаю, что вы обовязково не пропустите такую магчымасць, прыйдзеце 15 числа на вялікі канцэрт гурта Вольскі ва Вроцлаве, то вы там будете кричать: «Вольскі, слэмся!» И он таки вау. Ну, калі закрычыце, я тады вау. Я згодны. Давайте зробім такі эксперимент. Вот вы послухали гэты этэр, потым вы будете крычаць «Вольскі, слэмся», я до вас под'яднаюся, подлучуся. Давайте так и зробім. Ну, калі вы сапраўды адчуваеце в этом патрэбу. Калі вы адчуваеце в гэтым патрэбу, ставьте плюсики тут у нас у каментарах. Дарэчы, тут вось чалавек, які застаецца па-за межамі нашай камеры, учора, калі мы дамаўляліся на гэты эфир, прапанаваў зладзіць конкурс. Давайте, Лявон, может быть, вы агушце умовы конкурса, пытанне конкурса і ўзнагароду конкурса. Ці подлучым, как бы... Я нічого такого не ведаю, насамрэч. Это чалавек, які па-за кадрам, ён з вами, напэўна, нешта абмяркоўваў, то вы мне агучыце таксама.
Так, Яна, бяры разам са стулам, падсядай. Ну калі ласка, бо я не ведаю, якія умовы конкурсу насамрэч. Я таксама ўжо забыўся. У мяне няма з сабой перапіскі пад рукой. Якія умовы конкурсу? Добра, скажыце адтуль. Так, добра. Чалавек, які па-за кадрам і вырашыў знаходзіцца надалей па-за кадрам, ён сказаў, што конкурс выглядае так. Хто адкажа найлепей на пытанне, чаму Беларусь гэта не Лукашенко, той атрымае кружэлку грамадазнаўства, рэдагаваную, недавно зробленую нашим прадусарам, з маім подпісам і пажаданнем вам. То, калі ласка. А я зараз попрошу нашага гукаінжынера, каб ён яшчэ раз паставіў песню, но буквально на некалькі там 10-15 секунд, каб прагучала вось гэта плакатная, маніфестная Беларусь не Лукашенко, каб вы яшчэ раз там настрой ухапілі і сфармулявалі сваё думку, сваё бачанне, чаму Беларусь гэта не Лукашенко. Пыталі, што такое Беларусь? Гэта тое, дзе яшчэ жыве Савецкі Саюз? Гэта частка Расіі, тыпу нейкая акругі, дзе дзядуля Лукашенко ўсім упэўнена кіруе. Сёння так, як вам здаецца, дарагія сябры. Беларусь гэта замкі і ты кляштары. Гэта шляхці за валізам, музыка і машэка, не толькі злосны і помслівы дзядуля Лукашенко. Як мяне вы ўсе дасталі прастатой сваёй душэўнай. Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Як мяне вы ўсе дасталі прастатой сваёй душэўнай. Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко, Беларусь не Лукашенко. Яны пыталіся, дык што у вас вялікі калгас, там не вялікі калгас. Ну вось, вы адчулі, вы ухапілі гэты настрой пратэстна-плакатна-маніфестны і зараз адкажыце і напішыце нам, чаму, на ваш погляд, Беларусь не Лукашенко у якасці ўзнагароды ці пазней трошачку тут у рэдакцыі, ці на канцэрце Лявона Артуровича і гурта Вольскі ва Вроцлаве 15 числа, ці наступныя канцэрты у іншых гарадах, вы атрымаеце кружэлку грамадазнаўства Так. с аўтографам самого Вольскага І пажаданнем. і пажаданнем. Добра все сказали вы. Адразу адчуваецца. Что значит практика? Вот так вот, да. Адукацыя і практика, вот все классно. А то хотел тут мяне этот самый Кнырович неяк подсядзець, пакуль я каву рабіў, ён уже пачаў эфир. Вот. Ну и как вот так вот. Так, и пошло так себе. И так себе, да. Ясно. Ну и сходите, каву можа зрабіць. Вы вырашылі показать Кныровичу так само класс. Ну, вы-то человек досведчаны, на радио гэтых працавалі. Ну, час от часу. Час от часу. Они все их позачиняли, урэшт-рэшт. Да. Забаранили все. Карацей кажучы, калі дзесьці з'яўляецца на якім-нибудь радыё у якасці супрацоўніка Лявон Вольскі, так і ведаеце, хутка зачыняць. Я до вас не пойду таму. Кепская прыкмета. Добра. Лявон, пытаюцца, Евген Філіпович пытаецца, спытайце Лявона, ці Саўка ды Грышка яшчэ жывыя? Саўка ды Грышка у фармаце ранейшым на тым канале, дзе яны выходзілі, яны ўжо не будуць выходзіць, але мы думаем, як іх аднавіць проста у незалежным фармаце. Можа быть, на YouTube сваім будзем рэагаваць. Можа быть, не штотыдзень, але рэдка, але трапна, як той тэр'ер казаў. Будзем намагацца, каб не кінуць зусім гэты праект, бо у нас ніхто не займаецца грамадска-палітычным кабарэ. Это такі стыль вельмі ўласцівы для Европы, для Польшчы, для Нямецчыны, як мінімум. Вось, нават ёсць тут свае кабарэ зоркі, там розныя, якія займаюцца менавіта вось гэтым спевамі на зададзеную тэму, на вось гэтыя, ну, ведаеце, раніцай у газеце, увечары ў куплеце. Вось такое мастацтва, можа быць, оно так не самае высокае, але оно патрэбнае для здаровага грамадства. І паколькі ніхто гэтым зусім не займаецца, ну, помніце, былі ж розныя у нас такія варыянты. Я уже не буду называть, потому что нельга называть. Былі дзве дзяўчыны, якія спявалі, мы рабілі, там хтосьці яшчэ спрабаваў. Ну, з розных прычынаў, з розных нагодаў у людзей гэта не атрымлівалася.
скончвалася, давядзецца нам, напэўна, вяртацца да гэтай тэмы, і, можа быць, не штотыдзень, паўтаруся, але раз у нейкі справаздачна-выбарчы перыяд можна рабіць гэтыя вяртацца да гэтай куплету. Можа, у іншым нейкім фармаце, не в анімацыі. Мы думаем наконт гэтага, падумаем. Ведаеце, я калі учора трэці раз праслухоўваў песню, у пэўны момант на самом пачатку мяне як маланкай ударыла і вот думаў, блин, толькі дайце мне гэтага вольскага, я ў яго ўсё спытаю. Ну вот гэта ж песня цяпер астылі уже крыху. Цяпер да. Як беларусы ще. Пайду зараз змагацца, пайду ад паспюты. Ай, ладно. Не, ну, у прынцыпе, да, то есть уже біцца не полезу, там за грудкі хапацца, але пытаннечка задам. Я так все ж таки разумею, что гэта песня, яна как бы с такой, с накірунку под назвай «Злаваць деда». Ну, дык што? Ну, адным з першых кадраў, там у вас у кадры, так вы выбачайце за тавталогію, персона, якая дзейнічае под... тезисом не зловать деда. Ну, гэта з фільму ж кадры, правильно? Персона знялася у эпизоде. Так надо было как-то его там закреслить, выразать. А, гэта тыповая беларуская ситуация. Персона, она ідзе под мяноклічам не зловать деда, але знялася ў кліпе, дзе злуюць деда. Это ж такая тыповая беларуская ситуация. А, то есть партизанщина так, такая, так, от ступени называется. Так, чаму не? Вось так вось яно бывае. Ну вось гэтыя вось, дарэчы, всякія тэзы, на мой погляд, досыць шкодныя, не злаваць гэта, не злаваць таго, таму не трэба нават, калі мы знаходзімся ў бяспецы, нельга казаць пра гэта нават, таму што так жа ён разлуецца, яшчэ кагосьці пасадзіць, не дай бог, альбо не выпусціць. Гэта ніяк не звязана насамрэч. І трэба паказваць, што думаюць пэўныя праслойкі народу. Напрыклад, мы. Вот так. Я не ведаю з нашай кампаніі досыць шматлікай нікога, хто б думаў па-іншаму. Што, ну, чаму Беларусь гэта Лукашенко, калі ўсё беларускае забароненае? Все, што тычыць беларускай культуры, все пад забаронай знаходзіцца. Ці то экстрэмісты, ці то забароненая кніга, якая перакладаецца на розныя мовы, хаця гэта такі вось велізарны фаліянт, якая пераклалася паспяхова на нямецкую мову, напрыклад, і аўтар кнігі з перакладчыкам едуць у цэлы тур па Нямецчыне і распавядаюць пра тую кнігу, збіраюць поўныя залі. А ў Беларусі яна забаронена і наклад знішчаны. Ну, это уже просто адзін нюанс. Калі говорить, что беларус Лукашенко ці не Лукашенко. Тым не менш, Леон, вот калі слухаць уважліва тэкст, гэта ізноўку ідуць адсылкі да гісторыі, што ёсць у гісторыі сапраўды беларускай нацыі, беларускага народа, таго, на што варта звярнуць увагу, чым варта ганарыцца, а не вось гэтым дзедам. І я адразу ўзгадываю і будзьма беларусамі, і ты вось гісторыя за 5 хвілінаў, якую записывае рэпер Вожык. Гэта з таго ж самага стылю, не, стыль акурат такі іншы, там больш рэп, тут таксама рэчытатыўны. Ну да, но гранж такі. Ну так. Вот. Рэчытатыўны гранж, новы стыль. Новы накірунак. Так. Раданачальнік. Так, так. Гэта неабходнасць ўсё-такі яшчэ раз спрабаваць давесці, што паглядзіце, вось сколько ўсяго было. Натуральна, людзі вельмі хутка забываюцца, і той быў паспяховы вельмі нумар быў, калі будзьма беларусамі. Гэта такая кароткая гісторыя Беларусі, але там больш, безумоўна, было часу дзеля таго, каб выкласці ўсе эти гістарычныя даты, падзеі нейкія, не нейкія пэўныя. Вось. Тут все ж таки фармат песні, рок-песні, ён карацейшы, і ўсё роўна трэба гэтыя кароткія гістарычныя тэзы выказаць, каб народ не забываўся, бо народ зноў жа ж, народ вымушае думаць, што Беларусь пачалася ад партызанаў. Вот у лясах блукалі такія партызаны. Калі першы партызан і партызанка сустрэліся пад сасной, там шышку... Так, вось. І тады вось партызаняты з'явіліся, і вось адгэтуль пачаўся беларускі народ. Дзесьці там пачыналіся, я не ведаю, там в Амерыцы цывілізацыя пачыналася, наогул жывёльны свет пачынаўся ад дыназавраў, то ў Беларусі ад партызанаў ён пачынаўся. Таму што там нічога не было да партызанаў. І тое, партызаны былі вельмі некультурныя, пакуль не грымнуў 94-й год, не прыйшло да улады гэтае вот все, што прыйшло, і вот тады ўжо расквітнела.
Да, бо прымушаюць думаць, што так яно ўсё ёсць і ніхто не памятае, прымушаюць думаць, што князі гэта не нашыя князі, гэта літоўскія ўсё князі, яны нас захапілі, а мы ўсё стагналі под гэтым вот ярмом этим князь под прыгнётам панскім, потым под прыгнётам панскім, потым прыйшлі яшчэ палякі, яшчэ больш нас запрыгонілі, а тады прыйшлі ўжо гэтыя з Москвы людзі і пачыналі нас вызваляць. Яны вот хочуць вызваліць, а мы ўсё ніяк не вызваляемся, потому что это палякі з літоўцамі адбіваюць нас постоянно. Вось, ну это іхняя тэорыя такая. Ну і мы там стогнем под прыгнётам тым панскім, і нарэшце уже прыйшлі уже, калі уже з'явілася Россия, не маскоўскае уже княства, а імператор там з'явіўся. Вот тады уже вызвалілі канчаткова, і мы тады уже акрыялі, сталі класна, і тады з'явіліся партызаны праз пару гадоў уже. Так, яшчэ раз звяртаю увагу на неабходнасць, калі для вас гэта бяспечна, подписываться на телеграм-канал, на YouTube-канал, на Facebook і Instagram Лявона Вольскага. Не забывайцеся, што бяспека перш за ўсё, таму, здаецца, Facebook і YouTube яны там, калі ласка, лазьце колькі хочаце. Да, лайкайте, все такое. Так. Але таксама, ведаеце, как бы так насцярожана, тому что сёння лайкнуў, яно как бы нормально, а заўтра як яно будзе... Але калі што мы паведамім, калі ўжо небяспечна будзе сапраўды, абавязкова. У любым выпадку з гэтых вось сацыяльных сетак вы даведаецеся пра наступныя месцы, гарады, краіны, дзе можна будзе сустрэцца з Лявонам Вольскім альбо ў складзе гурта Вольскі, як 15 числа ва Вроцлаве, ну альбо з акустычнай праграмай, дзе ён таксама вельмі часта гастралюе. І зараз мы да гастрольнага тура, але пытанне вот Вячка Красулін, відаць, добры прыхільнік з віленскага андэграунда. Актыўны. Пытанне, калі чакаць на новы альбом, і ці будзе гэта Вольскі, ці які іншы праект, і ці будзе перавыданне псіхасаматыкі на кружэлках? Вот адразу 3. Адразу з апошняга я пачну. Псіхасаматыка на кружэлках пакуль не плануецца. Пакуль все можа здарыцца, раптам там з'явіцца бюджэт ці ідэі, і задавальненнем перавыдалі, але паглядзім. Вось, які там яшчэ былі пытанні? Калі чакаць на новы альбом? Ну, не так давно выйшаў лісты палітвязням, і ці будзе гэта Вольскі ці іншы праект, вось гэта под пытаннем. Шчыра кажучы, у нас былі думкі наконт таких всяких нестандартных, нетрадыцыйных рухаў, і можа быць нешта і будзе такое, што нешта нечаканае, можа быць. Что-то я так адчуваю, напружыліся астатнія ўдзельнікі гурта Вольскі? Няхай не напружваюцца, нічого не напружыліся, все нормально. Добра, не так шмат часу у нас застаецца, таму давайте пра тур. Так. Вы ўзгадалі, быў у вас тур акустычны, зараз, я так разумею, тур электрычны. Ну, гэта турам электрычным цяжка назваць, может, толькі 3 канцэрты. Гэта Кракаў, Вроцлаў, і потым будзе Варшава, але яны все адрозніваюцца. Кракаў і Вроцлаў — гэта 10-годдзе грамадазнаўства. Мы паўтараем канцэрт варшаўскі і віленскі. 2 канцэрты было ў Варшаве і ў Вільні. Ну, трошачка розніца, як заўсёды, рэпертуар. Потому что не цікава. Першая палова ўсё роўна адно і тое ж, мы іграем проста грамадазнаўства. У тым парадку, як на плытцы, мы іграем гэтай песні вось так, як яны гучаць на кружэлцы. А другая палова, там розныя хіты розных гадоў, і апошнія ёсць песні, і такія старадаўнія, сівая даўніна. Все там прысутнічае, так што прыходзьце і не пашкадуеце, будзе як заўсёды і смешна, і сумна, і задуменна, і зусім весела, як мы любім. Гэта такім чынам, 15 числа ва Вроцлаве будзе першая палова грамадазнаўства, другая палова все як мы любім. Все як мы любім. А Варшава? А Варшава там ужо будзе гэта 21 ці 22, дакладна не ведаю, 21 снежня. І гэта там ужо трэба рабіць калядную рэдакцыю, і гэта будзе перадкалядны канцэрт, безумоўна. Там прагучаць песні з пэўнай тэматыкай каляднай, таму што немагчыма іграць перад калядамі 21-га і не зграць некалькі кэралаў, ну, там будзе вось так. Ну, і мы там не звязаныя будзем і ў першай палове фарматам грамадазнаўства. Безумоўна, мы адыграем з грамадазнаўства шмат песень, але не ўсе. Ну і
ну і там шмат што памяняецца. Будуць і калядныя песні, будуць і іншыя хіты, якія мы пакуль не гралі, а людзі прасілі, а мы не падрыхтавалі. Ну так што можа быць, мы пачнем збіраць заявкі, хто што хоча пачуць на гэтым канцэрце. Слухайте, ну Беларусь не Лукашенко, таксама добрая калядная песня. Так, для калядаў супер, конечно. Пазітыўная. Да, Беларусь не Лукашенко, бо Быкаў не паэт. Што да чаго? Ну так, таму што Лукашенко казаў, што паэт, што пісаў вершы. Ну, вось першая ёсць ластаўка, она ўжо заслуговвае ўвагі, прынамсі. Так, Беларусь гэта зямля, мова і незалежнасць, піша Матахары. Ну тут Беларусь прыгожая дзяўчына, а прыгожыя дзяўчыны не носяць вусы. Беларусь працяжнік воля у дужках Вольскі. Ну гэта занадта ўжо. Да, что-то тут да, как-то вот чем-то так вот подпатыхая. Лявон Артурович, так, хотел бы з вас спытаться за политику. Давайте нешта вы крыху з жмерынскім нейкім таким дыялектам падыходзіце. Ну, каб трошку збіць такую вот сур'ёзнасць і пафаснасць, можа быць. Такім чынам, я яшчэ раз перад тым, як задам сваё такое пытанне палітычнае, мы заклікаем вас усіх, па-першае, перагледзець яшчэ раз кліп, песню. Дарэчы, это ж, то есть аўтарства цалкам ваша. Цалкам маё, так. Цалкам аўтарства Лявона Вольскага, Беларусь не Лукашенко. Яна ёсць таксама забіта спасылачка у нас у апісанні. Пераглядзіце, каб вы вывучылі тэкст і на канцэрце ва Вроцлаве 15 числа ці ў Варшаве 21. Так, таксама прагучыць. Таксама прагучыць. Ну, калядная ж песня, як жа ж яе не прагучаць. Абсолютно калядная. Маглі падпяваць, ведаеце, прыпеў вельмі, как бы, вельмі просты, вельмі добра запамінаецца і самае галоўнае, кладзецца на душу і сэрца. Так. Беларусь не Лукашенко. І ўсё. І такім чынам. Лявон, а зараз... І там нават няма матыва, там такі рэчытатыў, так што... То есть, да, сабе, так, не трэба можна... прытрымлівацца нейкай мелодыі, так. Казаць, што ў мяне там мядзведь на вуха наступіў. Так, так, як звычайна апраўдваецца, ну, не ўмею спяваць, ну, все здолееце. Дарэчы, перш чым перайдзем да апошняга палітычнага пытання, наколькі актыўныя беларусы на канцэртах? Я маю на увазе, як і прыходзяць, так і паводзіны на падчас канцэрту. Нема такого, што прыйшлі, сели, як там пісалі, з каменнымі тварамі. Ну, не сидели там, стояли там, и не с каменными тварами, а с одуховленными. Почему так уже? Это может быть там, сзаду, там, где слэмились люди, им сдавалось, что там стоять некие с выспы Пасхи, такие уже зусим, такие истуканы. Не, народ с нормальными тварами стоял, на мой погляд. Вось. По-рознаму беларусы рэагуюць у розных гарадах, але калі падлучаюцца украінцы, то ўсё весялей, значна атрымліваецца. Вось маё назіранне такое, наше назіранне, потому что калі мы гралі ў Братыславе, такі нечаканы горад быў. Чаму б не заехаць у Братыславу, калі мы згралі ў Вене? Ад Вены да Братыславы там 80-90 км, вельмі блізка. Вось мы прыехалі, а там такая нетыповая сітуацыя, там беларуская маладая дыяспара сябруе з украінцамі маладымі ж таксама. Яны разам робяць, у іх нават нейкія супольныя музычныя гурты, супольныя праекты нейкія, супольныя нейкія пастаноўкі робяць тэатральныя, штосьці такое. Вось танцы нейкія супольныя. Ну і вось там быў поўны клуб, і палову складалі украінцы, палову беларусы. Як толькі украінцы запалілі з першай песні, ну, то бок яны там, не глядзячы на акустычны фармат, яны там скакалі, крычэлі, падпявалі все гэтыя словы, то беларусы таксама вымушаныя былі з першай песні, бо беларусы звычайна з сярэдзіны так расхістваюцца, і то іх трэба там давайте. Где ваши руки? Так, трэба іх так разагрываць, падкідваць дровы. А тут яны адразу з першай да канца гэты накал, не гэты весь імпэт, ён заставаўся на такі добрым вельмі ўзроўні. Так што ёсць чым павучыцца. Наколькі я ведаю, Юрый Стыльскі таксама перад нашым турам рабіў свой тур, і вось ён калі іграў у Цюрыху,
там на месцы украінцаў у нашым выпадку у Братыславе там выступалі гішпанцы, якія мелі перад гэтым нейкі там івент, вось яны засталіся на канцэрт, і там яны ўжо таксама зрабілі такі летні слэм на акустычным канцэрце, і беларусы вымушаны былі таксама да этого далучыцца і таксама горача вельмі па паўднёваму сябе паводзіць. Бо ну а як раз яны такі, мы што будем сидзець? Ну, бачите, так трэба прыклад падаваць просто. Все ж таки, да, вот у пэўным сэнсе вельмі добра ўплывае такая вось знаходжанне ў іншым асяродку, ў іншай культуры на беларусаў, яны как бы вот натуральна, ёсць чаму павучыцца. Ёсць чаму павучыцца. Я б хацеў на заканчэнне. Дзе это ваше ўжо такое страшнае палітычнае, я ўжо ўсё чакаю. Так вот, я і хацеў зараз нарэшце яго спытацца. Вот вы мяне як заўсёды збіваеце з толку. Ага. Хоть я, конечно, и Мурена, но гэтые динозавры от рок-н-ролла умеют збить с панталыку. Ну, уже мало часу, давайте. Все ж таки, зараз чаргу Лявон Вольскі, чалавек з грамадзянскай пазіцыяй, гэта зразумела па яго песнях. І, безумоўна, калі хтосьці вот спытацца там у пэўных творчых людзей, а што там адбываецца, як вы ставіце там да выбарчага рытуала, там ці яшчэ да чого-нибудь, могуць зрабіць так, шо, да мы как бы вот па-за палітыкай, мы людзі творчыя і гэтак далей. Лявон заўсёды, ну, как бы, скажем так, браў удзел і быў у курсе того, что адбываецца. Ваше стаўленне да того, что зараз вот это выбарчага рытуала, что адбываецца зараз, і нават троху збольша з іншага пункту гледжання, зараз шмат таких спрэчак, як сябе паводзіць нам тут, якую стратэгію прапанаваць ім там. Як вы лічыце, ці варта, ну, то есть, якую стратэгію вы пабралі і як вы ўвогуле ставіце да ўсяго того, што там адбываецца? Цяжкае пытанне вельмі, таму што ёсць розныя варыянты ад палітыкаў беларускіх за мяжой, якія сыходзяць. Яны все мне неяк там не вельмі блізкія, ісці супраць усіх галасаваць за Гайдукевіча, байкатаваць. Что тычыць мяне, я один раз ужо не хадзіў, першы раз за жыццё я не хадзіў на выборы, это было ў 15-м годзе, калі быў такі просто цырк на дроце, і было ясна, што ніякага ні супрацьстаяння няма, ніякага выбору няма. Я тады подумаў, ай, халера з ім не пайду. Вось, ну это нічого не вырашала просто. Як нічого не вырашае наш паход у Беларусі на выборы, все роўна нічога это не вырашыць. Потому что галасы там лічаць, іх не лічаць, як вы ведаеце. Таму я б, напэўна, не пайшоў бы просто. Але гэта не рэцэпт, гэта не парада для слухачоў. Вы мусіце рабіць тое, што вам падказвае сэрца. Можете ісці, можете галасаваць там за Беларусь, можете за Лукашенко, можете... Хто там яшчэ ёсць? Ну, там, у прынцыпе, усе дэкаратыўныя такія удзельнікі гэтых выбараў апроч адной постаці. Таму за каго б вы не прагаласавалі, вы галасуеце менавіта за вось гэтага вось персонажа. Таму я бы не ведаю. Для мяне просто удзел у такім фарсе, ён уже не... Ну, як бы мала мэтазгодны. Вось. Я думаю, што калі... Ну, зрэшты... Яшчэ раз паўтаруся, рабіце так, як вам падказвае душа і сэрца, і будзе ўсё добра. Ну і тады на завяршэнне я вынес у падзагаловак анонса на сайце два пасыла, два фраза, два словазлучэння з двух вашых песень. Вядомая песня «Ламай сцэнар, ламай сістэму» і таксама вядомая песня «Чаканне дастала». Ну, дакладней, песня, конечно, не так называется, а с прыпева, с рэфрэна таксама словы гэтай песні, якая людзям вельмі падабаецца. Калі чаканне ўжо дастала і там, і тут, як нам зламаць сістэму? Трэба рабіць нейкія нетрывіяльныя хады кожнаму на сваім месцы. Таму што калі мы працягваем дзейнічаць так, як мы прызвычаіліся дзейнічаць, то все сістэмы выдатна сябе адчувае. Кожны хай падумае, што зрабіць такога, каб звярнуць увагу на гэта. Каб сістэма ўрэшце дала збой. Гэта, ну, тыя, хто Беларусі, не ведаю, што параіць, бо вельмі цяжкая сітуацыя. А тыя, хто за мяжой, мне дзіўнавата, што так мала робіцца, прынамсі, ну, я з этого творчага цеха культурніцкага, чаму так мала робіцца творчага прадукту, хаця неабмежаваныя магчымасці.
можа быць абмежаваная фінансава, але цяпер жа вы ведаеце, што, напрыклад, калі ты музыка, ты можаш не записывацца ў студыі, ты можаш запісаць дома песню. Каб, як мы у 90-е, там які-нибудь 95, 96, 97 год мы записывали просто ў сутарэнні, записываліся на протастудыю з дапамогай, не ведаеце, можна называць аднаго слыннага дзеяча, які быў саунд-прадусерам. Мы просто хацелі выказацца, і каб нашыя думкі пачулі людзі. Это было трэба тэрмінова зрабіць, і ахвяруючы якасцю гэтага ўсяго, бюджэт у нас наогул не было на той час. Мы просто записывали гэта ўсё, і потым тыражывалі на касетах, і можна было ў некаторых кропках у Менску гэта набыць, і людзі набывалі, слухалі. Чаму цяпер гэтым людзі так абмежавана вельмі займаюцца, мне цяжка зразумець. Можа быць, безумоўна, эміграцыйныя сітуацыі, цягаты і лішэнне замежнага жыцця так уплываюць, але для мяне все роўна вот дзіўнавата. Чаму так мала творчага прадукту выходзіць, каб людзі чыталі, слухалі, глядзелі і адчувалі, суперажывалі і ламалі гэтую сістэму рэшце-рэшт, хаця б думкамі сваімі. Для мяне это дзіўнавата, але маем тое, што маем, я спадзяюся, гэта рэшце-рэшт зменіцца сітуацыя. Просто трэба рабіць на сваім месцы тое, што ты адчуваеш патрэбным рабіць, а не тое, што ты робіш так з завядзёнкай такой. Вот як ты прызвычаіўся, гэта не дае плёну, як мы бачым. Лявон зараз амаль як Караткевіч загаварыў. Рабі нечаканае. Так. Гэта, безумоўна, вось гэта і ёсць та інструкцыя, за якой мы сюды ехалі, з якой вярталіся потом у Беларусь, каб распаўсюдзіць гэтыя насенні. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз нагадаю, 15 лістапада будзе канцэрт ва Ўрославе, вось ужо ў гэтую пятніцу, 21 снежня, не, лістапада. Снежня. 21 снежня будзе канцэрт вялікі у Варшаве, так што калі ласка, ну і працягвайце пісаць альбо нам сюды у каментарах, альбо можа быць у сацыяльныя сеткі Лявону Вольскаму, гэта Telegram, гэта Instagram, гэта YouTube, можна ў Ютубе под гэта акурат такі кліпам гэтай песні «Беларусь не Лукашенко», вашыя версіі, вашыя бачанне таго, чаму Беларусь не Лукашенко, і атрымаеце у падарунак ад Лявона Вольскага плыту грамадазнаўства с подпісам і пажаданнем. Ну а я развітваюся з вами, Лявон Артурович, са слухачамі і гледачамі не, таму што ў нас яшчэ наперадзе эфіры. Ну і жыве Беларусь. Жыве вечна.